Знакамітая паэма народнага паэта Беларусі Якуба Коласа «Сымон Музыка» уже 90 гадоў натхняе маладыя таленты на творчыя пачынанні. Сімвалічна, што юбілей выдатнага твора адзначаецца ў год моладзі. Паэма прысвечана менавіта беларускай моладзі, адрасавана людзям з чулай, добрай і ўражлівай душой. Да юбілею знакамітай паэмы Дзяржаўная установа адукацыі ліцэй нумер 1 горада Гродна далучаецца да сацыяльна-культурнай акцыі, якую праводзіць Дзяржаўны музей Якуба Коласа 4 снежня 2015 года. Паэма «Сымон Музыка» уваходзіць у залаты фонд беларускай літаратуры і даўно ўжо жыве сваім жыццём. Яе вывучаюць у школе, цытуюць, перавыдаюць ілюстрацыямі адметных мастакоў. А ва ўсім тым карагодзе думак, вобразаў і мар выкрадаецца, як злодзей, цёмнік сон, сон уладар. І хлапчынка ўжо не знае, дзе тут сненне, дзе тут яў, дзесь далёка дух лунае, крыллі сон яму разняў. Сама паэма – крыніца натхнення да творцаў. Паводле яе пастаўлены тэле- і радыёспектаклі, арт-перфомансы, створана сімфанічная партытура, лібрэта оперы, літаратурная кампазіцыя да чытання. Паэма часткова перакладзена на рускую, балгарскую, казахскую, англійскую, украінскую, іспанскую і польскую мовы. Але якой бы мове не гучалі коласавы радкі, пры чытанні паэмы разумееш, што сапраўднае мастацтва з'яўляецца толькі тады, калі ёсць творчая асоба мастака, здольная выстаяць перад усімі цяжкасцямі жыцця і не згубіць свайго таленту, знайсці яму прымяненне. Надакучыла ж зіміцца, прыхадзі хутчэй вясна, ты крылатая зарніца, ты прызыўная струна, ты дзяўчынка чараўніца.